Прывітанне! Добрага ранку ўсім! Салют самым лепшым гледачам! І тады вітаю ўсіх, хто прачнуўся і пачынае свой дзень разам з Касей. Эй, тут і я таксама ёсць! А не трэба было пачынаць спаборніцтва на лепшае прывітанне. Я і не пачынаў, ты сама гэта прыдумала. Лещик, ты заўсёды хочаш быць самым разумным. Але гледачы ведаюць, хто тут самы-самы. І хто ж? Я. Ну і насмяшыла. А хто яшчэ пажадае нашым гледачам добрага ранку ад шчырага сердца? Я. Чаму гэта? Я таксама заўсёды вітаюся ад шчырага сэрца і настрой гледачам узнімаю. Ты? Ды гэта я ў добраранку адказваю за добры настрой. Годзе спрачацца. Гэта табе годзе. Не, табе. Табе. Прывітанне ўсім. Кася, Лесік, што зноў за спрэчкі? Прывітанне, Грыша. Добрага ранку. А я бачу, у вас вельмі добры ранак. Вельмі. І хто ж правініўся? Лесік. Кася. Усё зразумела, як заўсёды. Мірыцца будзеце? Я першая не буду. І я таксама першы не буду. Знайшоўся мне джентльмен. Ты не лепшая, надзьмулася, бы мыш на крупу. Ай, ну, калі мірыцца не будзеце, можа, мультфільм глядзець будзеце. Буду. Буду. Ну, добра, глядзім, а потым ужо вырашым, што з вамі рабіць будзем. Ну як, спадабаўся мультфільм, сябры? Так, Спадабаўся. Ну, што вы надзьмуліся? я ў парадку. А зараз з-за таго, што вы надзьмуліся, нашы гледачы таксама сумуюць. Не трэба сумаваць. Лесіка, як ты лічыш? Я таксама лічу, што гледачам за нас сумаваць нельга. Кася, прабач. І ты мяне прабач. Ой, ну нарэшце, я ўжо падумаў, што вы назаўсёды пасварыліся. Ніколі. Сварыцца і назаўсёды рэчы несумяшчальныя для нас. Вось як разумна сказаў. Добра, калі так, і гледачы нашы больш не сумуюць. А каб настрой ва ўсіх стаў яшчэ лепшым, давайте пачытаем пра птушак. Гэта так, зараз вясна, гэта значыць, што хутка ўсе пералётныя птушкі будуць у нас. Прапаную успомніць розных птушак, каб яны хутчэй да нас прыляцелі. Зараз успомню. Я шмат птушак ведаю, напрыклад, бусел. Хто бусла не ведае? Белы прыгаджон у чырвоных ботах. А я ўспомню ластаўку. Яна такая прыгожая. Так. О, з ластаўкамі звязаны розныя прыметы. І якія? Вось калі ластаўка прыляціць на акенца, чакайце добрых вестак. А яшчэ хутка у вас будзе свята. Ой, тады я вельмі чакаю ластавак. Па ластаўкам яшчэ можна і надвор'е звяраць. І як жа гэта? Ну, глядзі, калі ластаўкі высока лётаюць, гэта да добрага надвор'я. А калі нізка, то чакай дожджыка. Здорава, цяпер заўсёды буду назіраць за ластаўкамі. Толькі калі яны нізка паляцяць, адразу пад парасон хавайся. Каб прычоску і сукенку не намачыць. Вы не смейцеся, ластаўкі метэаролагі, гэта класна. А ведаеце, я ўсіх птушак чакаю, каб хутчэй у парках і лясах стала весела. Так, каб было прыемна пагуляць. А зараз час глядзець мультфільм. Сапраўды! Давайте паглядзім. Трыпс, трапс, труля, 8 дзірак, 5 каструлек. Гэта з Касей. Не ведаю. Крэкс, фэкс, фэкс. Ой, і зноў не тое. Кася, а чым ты займаешся? Не співайце мяне. Я прачытала, што калі вельмі захацець, то можна начараваць што заўгодна. Толькі словы чароўныя пакуль не працуюць. Ай, А ты калі-небудзь ужо чаравала? вядома, некалькі разоў. Здорово! Я якраз хачу морквы. А я хачу новую спадніцу. А я моркву. А я спадніцу. А я моркву. А Я хачу, каб вы не спрачаліся. Ну, добра, будзе табе морква. Толькі вам трэба адвярнуцца, каб чароўная сіла спрацавала. Так зроблена. Бімблі-бумблі-бамблі-бу. Спадніца. Ой-ой-ой. Бімблі-бумблі-бамблі-бу. Моркву хутка я знайду. Ать! Ну што там? Ой, усё гатова. Лесік, можаш частавацца. Так, паглядзім. Ну і што там? Здаецца, там спадніца. Ідзе морква. Ой-ой-ой, я не спецыяльна. А, гэта не я. Але спадніца аранжавага колеру.
Ну, тут усё зразумела. Кася гаварылася, калі прамаўляла слов. Вось і атрымалася, што спадніца і морква аб'ядналіся. Ой, колер такі прыгожий. Гэта значыць, што морквы не будзе. Ой, не будзе, бо одно чараўніцтва ў дзень толькі атрымліваецца. Прабач мне, Лесік. Эх, Кася. Ну нічога, у мяне ёсць рашэнне. Вы пакуль мульцік паглядзіце, а я за морквай збегаю. І за яшчэ нечым смачным. Дзякуй табе, Грыша. Рады старацца. Сябры, давайте мультик глядзець. Давайте. Ой, якая смакота. Сапраўдная морква без чараўніцтва. Лесік, а чаму ты так сябе паводзіш? Да як? Кася гаворыць пра тое, што ты не вельмі прыгожа паводзіш сябе за сталом. А што не так? Мне так морква спадабалася, што я не ўтрымаўся. За цябе і моркву мы вельмі радыя, але больш так не прычмоквай і не раскідавай па ўсім стале. А цікава, ці ўсе нашы гледачы добра паводзяць сябе за сталом? Вядома, добра. Мы так часта пра гэта размаўлялі, што яны ўсё вывучылі. А калі хтосьці яшчэ мае звычку прычмокваць за сталом, дык ніколі не позна змяніць тое, што табе не падабаецца і не падабаецца іншым. Вось я пасля ежы заўсёды прыбіраюся і дапамагаю маці. Ты малайчына, Грыша. І ты будзеш малайчына, Лесік, калі мяне пачнеш слухацца, бо я заўсёды на варце чысціні і прыгажосці ў нашым пакоі. І не толькі. Ну, калі Кася на варце прыгажосці, то я буду на варце мультфільмаў. І мне здаецца, што зараз час глядзець мультфільм. А я за гэты час са стола прыбяру. Ну вось, і бруду як быццам і не было. Я не ведаю, што на мяне найшло. Вось, зараз прыгажосць і чысціня. Што скажаш, Кася? Згодна, вось так павінна быць заўсёды. Ну, зразумеў, я зразумеў. Ведаеце, час нашай праграмы ўжо амаль скончыўся. Няўжо? Я нават не заўважыла. Гэта значыць, што будзем развітвацца. Стоп! Мы ж забыліся пра вельмі важную рэч. А, мы хацелі заданне гледачам даць. Правільна. Сёння мы прапануем вам намаляваць сваю любімую птушку. І напісаць цікавыя звесткі пра яе. Свае лісты дасылайце ў добраранак. Адрасы памятаеце? Паштовы 220-114, город Минск, вуліца Макаёнка, 9. Ці электронны добраранак tv@gmail.com. Будзем чакаць вашы прыгожыя малюнкі. Хто пабольш намалюе мяне, той... Кася, ты зноў за свае? Ой, ну добра. Я хацела сказаць, што пераможцы конкурса атрымаюць прызы ад нас і часопіса «Умняша». Жадаем вам вясёлага і цудоўнага дня. Новых адкрыццяў і новых сяброў. А мы сустрэнемся, як заўсёды зранку. У нашым добраранку! Будзе весела. Гратую.